Я ж казаў, што табе тут не рады. Табе нідзе не рады. А цяпер з'ябі з майго бара. Просто дай мне апошнюю, я пойду. Вітаю, Арэшак. Мне трэба, каб ты зараз жа пайшоў са мной. Слухай, спадарня, мне не цікава. Ну, ладно, часу ў мяне мала, таму уставай, Соніка, і хадзем. Эй, эй! Оу, пасля віскі не ўстаюць? Такое бывае ў растамах за 40. Ты гэтага не хочаш. Калі не хочаш навучыцца дыхаць пра свой сраны лоб, раю табе перадумаць. Хутка я страчу ўсё, пра што клапаціўся. Не моя, бляха, праблема. Калі твой свет раздзяўблі, ты тое самае сказаў. Паўтары. Гэты Расамаха падвёў увесь свой свет. Раскажаш, што ў цябе здарылася, ці будзем чакаць флэшбэк у трэцім акце? Ідзі ты нахуй. Я анічога не ведаю аб тым, як ратаваць свет. Але ты ведаеш. Ты быў у людзях Ікс. Ты быў людзьмі Ікс. Вось цяпер я зусім пацёк. Хлопчыкі такія дурні. Пра гэта я і кажу. Вялізныя, запаволеныя экшн-сцэны. Хто ведае, выжывеце вы ці не? Давай, бляха! Пачынай, блядь. Хочаш бахнуць какаіну? Гэй, какаін гэта адзінае, што канкрэтна забараніў Файгі. А як наконт баліўскага парашку? Яны ўсе яго назвы ведаюць, у іх ёсць спіс. Нават сноубординг? Нават дыскапыл. Перарванае жыццё белай дзяўчыны? Нават Форест Бах. Бабу снежную збудуем? Так, але я не магу.